выбарах у мясцовыя саветы дэпутатаў з'явяцца новыя асобы і маладыя палітыкі, лічыць старшыня Цэнтр выбаркама Беларусі Лідія Ярмошына. У Віцебску яна правяла семінар вучобу для членаў акруговых і тэрытарыяльных выбарчых камісій рэгіёну. Выбары і на гэты раз будуць трымацца на жаночых плячах, адзначыла Лідія Ярмошына. Больш за 80% членаў выбаркамаў жанчыны. А вось моладзі ў іх складзе стала менш у параўнанні з папярэдняй кампаніяй 2014 года. Заканадаўства з таго часу не мянялася, дзейнічаюць тыя ж нормы. Тэхнічна выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў самыя складаныя, патрабуюць ад арганізатараў высокага прафесіяналізму. А Віцебскую вобласць якраз і адрознівае кампетэнтнасць кадраў і выкарыстанне інтэрнэт-рэсурсаў для шырокага інфармавання аб ходзе выбараў. Я бы в числе позитива отметила здесь высокий уровень кадров, которые занимаются на профессиональном уровне организации выборов. Здесь очень хорошо и, наверное, первая освоила Витебская область. Вот все наши рекомендации, они даже пошли впереди в определенном плане в начале по информированию населения, именно связанные с глобальной сетью интернет. Прежде всего, вот информирование таким способом Витебская область, наверное, была в числе первых, где действительно были безукоризненные сайты, где наиболее полно осуществлялось информирование избирателей таким образом. У Віцебскай вобласці сфарміраваны і пачалі працаваць 60 акруговых камісій па выбарах у абласны савет дэпутатаў. У нядзелю 10 снежня стартуе наступны этап кампаніі – вылучэнне кандыдатаў. Ён працягнецца да 8 студзеня. Выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў Беларусі пройдуць 18 лютага 2018 года. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтральнай выбарчай камісіі і Віцебскага аблвыканкама.